Што беларусам абяцаюць чыноўнікі, каго сабраўся карміць Лукашенка, а таксама як звязанае знікненне паплечніцы Латушкі і замах на Азаронка. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Беларусам абяцаюць гіганцкія зарплаты, а Лукашенка прыдумвае новую бізнес-схему. Сёння ў Палацы Незалежнасці прымалі з дакладам кіраўніка Брэсцкай вобласці Пятро Пархомчыка, а пачалося ўсё з трохі камічнай сцэнкі і ўзаемных віншаванняў. Доброе утро, товарищ президент. Хотел бы поздравить с великим праздником, Днем пограничника. И тебя тоже, поскольку ты на границе, поэтому тоже пограничник. Спасибо большое. Адразу же былі адзначаныя нейкія загадкавыя праблемы, праўда, без канкрэтыкі. Я запросил информацию по Брестской области. Ну, все, что хорошо, то хорошо. Транспорт, логистика. Что там за проблемы и какие проблемы можно в этом плане предъявить Брестской области. Атрымаў Пархомчык і пахвалу за поспехі брэшчыны ў сельскай гаспадарцы. Праўда, тут жа аказалася, што ў гэтай сферы не ўсё так добра, але ж Лукашенка знайшоў вінаватых імгненна. У тебя там ветврачи, вместо того, чтобы лечить скот районного уровня, не знаю, там областного, все в хозяйствах, где есть врачи на местах, они очень интенсивно занимались тем, как скрыть этот падеж. Ну, скрыть это же невозможно. Как ты скроешь? А калі гаворка зайшла пра сітуацыю ў прамысловасці, то тут Пархомчык паабяцаў у будучыні такія вялікія зарплаты, што здзівіўся і засумняваўся нават Лукашенко. Притом это абсолютно реальная картина, которая позволит, ну, первое, что увеличить заработную плату в 2 раза. И мы чувствуем, что зарплата к 30 году будет в пределах 4600. Второе, выручка на одного работника вырастет до 490 тысяч Ладно, рублей. это мы всегда планы такие составляли, но очень часто они не реализовывались. Главное, что это И все по зарплате, рассчитано прочее. через конкретные пилотные проекты. А ты уверен, что эти проекты ты реализуешь и цены будут на рынке? Але самае цікавае пачалося, калі Лукашенко зноў узяўся за бульбу. Ён даручыў Пархомчыку вырасціць столькі, каб хапіла не толькі беларусам, але і расіянам. Чего-чего, но картошку мы выращивать умеем. Надо вырастить столько, чтобы хватило нам и России. Цены будут приличные. За год ни мы, ни они ситуацию не сможем поправить. Хотя вроде у нас ситуация неплохая. Семян хватало. Вряд ли у наших соседей для этого хватит семян. Да еще их и подморозило на юге прилично. И картофель в том числе. Карацей, у галаве Лукашэнкі ўжо склаўся геніяльны, на яго думку, бізнес-план, і задача чыноўнікам выстаўлена наступная. Цяпер Беларусь будзе карміць і сваю гіганцкую суседку. Поэтому, ну, надо помочь братьям-россиянам, но и потом это же не благотворительность. Это же и приличные деньги, приличные цены. Ну и аналогично свекла, капуста, морковь и лук. Дзіўнае рашэнне беларускіх уладаў ці добрая міна пры кепскай гульні. Пакуль Лукашенка збіраецца карміць айчыннай бульбай расіян, для беларусаў яе будуць прывозіць з-за мяжы. Чыноўнікі прынялі пастанову, якая дазваляе завозіць у Беларусь дэфіцытную гародніну з так званых недружалюбных краін. Прасцей кажучы, цяпер бульбу, капусту ці цыбулю дазволена ўвозіць з Еўропы. Раней жа гэта было забаронена, але ж лукашэнкаўцы стараюцца як могуць выкруціць сітуацыю на сваю карысць. Цяпер жа чыноўнікі кажуць, што пайшлі на гэты крок не ад складанай сітуацыі на ўнутраным рынку. Па іх словах, новы дазвол – гэта адказ на чарговыя санкцыі Еўрасаюза. Нядаўна Еўрапейскі парламент сапраўды ухваліў павышэнне мытных пошлін на ўвоз у ЕС сельскагаспадарчай прадукцыі з Беларусі, і лукашэнкаўцы цяпер падаюць сваё рашэнне як дэманстрацыю міралюбнасці нават да намінальных ворагаў. Тыпу еўрапейцы ўсё забараняюць, а мы, наадварот, даем дазвол. Паціху з'яўляюцца ўсё новыя падрабязнасці знікнення былой спікеркі каардынацыйнай рады Анжалікі Мельнікавай. Цяпер стала вядома, што яе новы жаніх Аляксей Лабееў дакладна афіцэр беларускага КДБ. Арганізацыя «Байпол» звярнула ўвагу на судовыя матэрыялы па крымінальных справах, звязаных з нападам на прапагандыста Рыгора Азаронка і спробай знішчэння лесанарыхтоўчай тэхнікі ў 2021 годзе. Аказалася, што да іх меў дачыненне той самы Лабееў. Яго паказанні нават
зачытываў прокурор у суде, а сам Лабеў на працэс прыйсці не змог, бо нібыта быў у службовай камандзіроўцы. Але ж з тых паказанняў стала вядома, што Лабеў працуе аператыўнікам КДБ з 2019 года і быў укаранёны ў атрады грамадзянскай самаабароны Беларусі. У яго задачы ўваходзіў збор інфармацыі, якая можа пагражаць нацыянальнай бяспецы. У тым ліку ўстанаўленне кантактаў з асобамі, што маюць намер здзяйсняць тэрарыстычныя акты, а таксама рыхтуюць антыканстытуцыйны захоп улады. Нагадаем, што гісторыя пра тыя атрады грамадзянскай самаабароны ўключала ў сябе некалькі момантаў. Па версіі следства, у 21 годзе некалькі чалавек планавалі падарваць антэну расійскай сувязі пад Вілейкай, падпаліць тэхніку ў лясгасе, а таксама нібыта ці то забіць азаронка, ці то яго пакалечыць. Выканаўцаў збіраў праз інтэрнэт нехта Дзяніс Хромаў пад псеўданімам Діс, які сам жыў у Германіі. Але ад самага пачатку за ўсім пільна сачылі беларускія спецслужбы, па выніку затрымаўшы ўсіх фігурантаў, акрамя арганізатара. Пасля 5 чалавек атрымалі ад 13 да 20 гадоў калоніі, а Лабеў за такую паспяховую аперацыю атрымаў дзяржаўную ўзнагароду і нават павышэнне па службе. Затым ён, падобна, атрымаў новае заданне і ў межах яго зблізіўся з паплечніцай Паўла Латушкі Анжалікай Мельнікавай. Таксама журналісты дазваніліся да бацькі Мельнікавай, які цяпер жыве ў Беларусі. Мужчына прызнаўся, што апошні раз гаварыў з дачкой яшчэ ў лютым. Таксама ён расказаў, што калісьці Анжаліка гаварыла яму пра свайго новага каханка і іх сумесны адпачынак, але без падрабязнасцяў. Дзе цяпер знаходзіцца Анжаліка, яе бацька не ведае, але ён пацвердзіў, што ў яго ўнукі па-ранейшаму знаходзяцца ў Беларусі з яе былым мужам. Тым часам журналісты-расследавальнікі, якія адшукалі таго каханка КДБшніка Мельнікавай, разглядаюць наступныя версіі падзей. Пры першым сцэнарыі Лабеў можа быць куратарам-агентам даўно завербаванай Мельнікавай. Варыянт 2 – гэта вымушаная супраца Анжалікі на КДБ, на якую яна пайшла праз пагрозы ці кампрамат. Ну і трэці варыянт – гэта сапраўднае каханне, якое, праўда, незразумела, чым скончылася. Ці то Мельнікава зняла ўсе грошы і збегла падалей і ад КДБ, і ад апазіцыі, ці то нейкім чынам вярнулася ў Беларусь. Але ж знаходжанне яе на радзіме ўсё ж малаверагоднае, бо ў такім выпадку Анжаліку даўно б ужо паказалі сілавікі альбо БТ. Таксама расследавальнікі мяркуюць, што і маці Мельнікавай і яе былы муж ведаюць шмат падрабязнасцяў пра знікненне жанчыны, але ж маюць нейкія прычыны пра гэта маўчаць. Нечаканая заява міністра абароны Беларусі. Генерал-лейтенант Віктор Хрэнін агучыў нечаканыя навіны пра будучыя беларуска-расійскія вайсковыя вучэнні Захад-2025, якія пройдуць у гэтым верасні. Першапачаткова ўлады казалі, што ўсё пройдзе каля еўрапейскіх межаў Беларусі і адпрацоўваць будуць напад заходніх суседзяў. Гэта моцна непакоіла тых самых суседзяў, якія баяліся, што пасля вучэнняў расіяне могуць напасці з беларускай тэрыторыі на Польшчу ці Літву, як гэта было зроблена ў 22 годзе з Украінай. Але ж цяпер усе планы нібыта памянялі, і па словах Хрэніна прынята рашэнне перанесці вучэнні ад межаў у глыб Беларусі. Маўляў, гэта сігнал ад лукашэнкаўцаў пра гатоўнасць да дыялогу, кампрамісаў і зніжэння напружанасцей. Расіянка купіла ў цыганоў 6 рабоў-беларусаў. Жанчына адабрала ў іх тэлефоны і дакументы і прымушала папрашайнічаць на вуліцах. Страшны працэс быў наладжаны як сапраўдны бізнес, і рабоў пастаянна трымалі ў кватэры, а раніцай раздавалі ім падрыхтаваныя загадзя жаласлівыя таблічкі і развозілі па кропках у горадзе. Кожныя некалькі гадзін папрашаек правяралі так званыя сматрачыя, якія забіралі грошы. Калі сердабольныя мінакі давалі прадукты, іх таксама забіралі ў так званы абшчак. Калі на аднаго з такіх папрашаек звярнулі ўвагу неабыякавыя людзі, то ён і расказаў ім, што адбываецца. У выніку арганізатараў затрымалі сілавікі, а іх ахвяр вызвалілі. Аказалася, што некаторыя з тых рабоў былі адзінокімі пажылымі людзьмі ці мелі інваліднасць. Яны прызнаваліся, што не збягалі самі, бо не мелі дакументаў і баяліся пагроз, ды ісці няшчасным не было куды. Цяпер жанчыну, якая утрымлівала рабоў, судзілі, але вырак адносна мяккі. Яна атрымала 1 год і 10 месяцаў пазбаўлення волі. Пенсіянеры вяртаюцца на працу. Стала вядома, колькі людзей не сядзіць дома пасля выхаду на заслужаны адпачынак. На сённяшні дзень у Беларусі працягваюць працаваць больш за 470 тысяч пенсіянераў, і гэтая лічба расце. Толькі за год яна стала на 6% большай. Не выключана, што на гэта паўплываў і апошні загад Лукашэнкі, згодна з якім працуючыя пенсіянеры цяпер атрымліваюць поўную пенсію, а не паменшаную, як гэта было раней. Гэта было зроблена адмыслова, каб зацікавіць пажылых людзей вяртацца на працу.
працу. Падобна такім чынам улады хочуць хоць неяк выправіць кадравую бяду, якая стала асабліва заўважнай у апошнія гады. Ну і ёсць сумная адметнасць. Жанчын сярод працуючых пенсіянераў значна больш, чым мужчын. Чаму так, на жаль, зразумела, бо беларускія мужчыны паміраюць нашмат раней, чым жанчыны. Тых, хто яшчэ не выйшаў на пенсію, на працу заганяюць сілавікі. На Гомельшчыне працягваецца масавая рассылка позваў ад міліцыі, у якіх мясцовых жыхароў абавязваюць прыйсці на так званае прафілактычнае мерапрыемства, на якім чалавека будуць пераконваць знайсці працу. Многіх людзей такія лісты здзіўляюць, бо ніякіх законаў яны не парушалі. Але ж, як патлумачыў намеснік начальніка савецкага РАУ з Гомеля Александр Романенко, калі такая позва прыйшла, то гэта значыць, што грамадзяніна ўжо ўключылі ў спіс дармаедаў. Прычым па логіцы сілавіка ў такім выпадку даказаць, што міліцыя дапусціла памылку, павінен сам грамадзянін. То бок чалавеку, які атрымаў такую позву, трэба прынесці міліцыянтам пацверджанне таго, што ён працуе. Прычым сілавікі называюць нейкія неверагодныя лічбы так званых дармаедаў, і па іх словах толькі ў адным савецкім раёне Гомеля налічылі ажно 10 тысяч беспрацоўных. У іншых раёнах горада называюць лічбы меншыя, але таксама ў некалькі тысяч. Журналісты партала Флагшток нават падлічылі, што па такіх данных сілавікоў колькасць беспрацоўных складае каля 9% ад усяго працаздольнага насельніцтва Гомеля. І гэта адразу выклікае пытанні, бо атрымліваецца два варыянты. Альбо праблема беспрацоўя сапраўды настолькі сур'ёзная і вострая, што вымалёўваецца сапраўдная катастрофа, і тады ўжо ўзнікаюць пытанні да ўлады, якая давяла сітуацыю да такой бяды. Альбо міліцыя проста спачатку запісвае ў дармаеды ўсіх запар, а пасля разбіраецца ўжо што і як. Часам ратавальнікі ратуюць жыцці не толькі людзей, але і хатніх жывёлаў. Цяпер у Мінску з палаючай кватэры вынеслі сабаку і ката, прычым жывёлаў давялося рэанімаваць на месцы, што і зрабілі ратавальнікі пры дапамозе апаратаў са сціснутым паветрам. У выніку абодва гадаванцы ў парадку, пажар паспяхова патушылі і ніхто не пацярпеў. Бяда адбылася пад Зэльвай. Там зніклую 70гадовую пенсіянерку знайшлі нежывой у неглыбокім калодзежы. Узровень вады там быў усяго каля паўметра. Ці гэта быў няшчасны выпадак, ці нейкі крымінал, цяпер высвятляюць эксперты і следчыя. Яшчэ адна трагедыя адбылася ў Гомелі. Там на бетонным заводзе загінуў кіроўца цэментавоза. Прычынай бяды стаў раптоўны разрыў шва цыстэрны грузавіка. Паціскам цэмент выкінула з рэзервуара на 61гадовага кіроўцу і адкінула на металічныя канструкцыі каля сцяны. Ад траўмаў мужчына памёр на месцы здарэння. Пенсіянеры працягваюць здзіўляць. Цяпер чарговыя пажылыя ахвяры махляроў нарабілі вялікіх праблем і сабе, і іншым. Першая гісторыя адбылася ў Мінску. Там 77гадовую жанчыну пераканалі, што злачынцы аформілі на яе імя крэдыты. Каб яго ануляваць, трэба пакласці на той жа рахунак 10 тысяч беларускіх рублёў. Абсурднасць схемы не насцярожыла жанчыну, але столькі грошай у яе не было. Таму пенсіянерка пазычыла іх у сяброўкі і пайшла ў банк. Але касірка распазнала падман і выклікала міліцыю. Супрацоўнікі патлумачылі пенсіянерцы, што яна стала ахвярай махляроў і адгаварылі яе аддаваць грошы, але гэта быў далёка не канец. Калі жанчына вярнулася дадому, ёй зноў пазванілі ашуканцы, і на гэты раз яны так добра апрацавалі няшчасную, што пенсіянерка села на цягнік, паехала ў Расію і ўласнаруч аддала ўсе грошы кур'еру аферыстаў. Іншая пенсіянерка так хацела зарабіць на біржы, што абакрала калегу. Немаладая жанчына знайшла ў інтэрнэце аб'яву пра біржу з крыптавалютай і пачала пераводзіць туды свае грошы, а калі яны скончыліся, то пенсіянерка ўзяла з працоўнага шкафчыка калегі залатыя ўпрыгожванні, хуценька іх прадала, а прыбытак зноў уклала ў тую біржу. У выніку жанчына атрымала толькі крымінальную справу за крадзеж, і цяпер ёй пагражае да 3 гадоў калоніі. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.